Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вамі вядоўца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі: ці пачынае Лукашэнка новую антырынкавую эканамічную палітыку? Удзельнікі двубою маюць розныя меркаванні па гэтым пытанні. Сёння гэта рэдактар парталу «План Б» Вольга Лойка, прывітанне. Привет. І эканаміст, кіраўнік праекта «Кошт урада» Уладзімір Кавалкін. Добрый вечар. Добрый вечер. Ну, давайте адразу дыскусіі. Вольга, вы ў розных праграмах, дзе вы выступаеце даволі нярэдка, часам падрабязна аналізуеце кадравы склад ураду. Якраз у гэтыя 2 дні адбываецца прызначэнне новых кіраўнікоў розных міністэрстваў, новага ўрада фактычна, хаця это стары новы ўрад. У мне два пытання. Можа быць, больш важнае ўвогуле, гэтыя змены маюць нейкае значэнне, асабліва для беларусаў, якія цяпер, ну, не ведаюць большасць імёнаў гэтых кіраўнікоў розных міністэрстваў, ці все-таки гэта для аналізу штосьці важнае? Ну, безусловно, это важно, потому что любое изменение курса имело бы какие-то кадровые выражения. Да? Поскольку база у нас – это экономика по правительственному вектору, смотрим на экономические назначения, никаких изменений нет, ни серьезных, ни несерьезных. Значит, ни антилиберализации, ни суперлиберализации, ничего похожего с большой вероятностью не будет. Из потерь только вице-премьер в виде Петришенко. Можно шутить, что самый БЧБ премьер, вице-премьер ушел из правительства. Да? Все помнят эти фотографии, до сих пор доступные везде, где под бело-красно-белыми флагами стоит господин Петришенко. До революции остается всего ничего. Других заметных изменений, ну, Министерство связи, возможно, молодежь подвинули вперед, но это все несерьезно, незначительно. Добра, вот ваша меркаванне зразумела, але, Уладзімір, вы якраз сваіх інтэрв'ю, якія я бачыў в іншых сродках масавай інфармацыі, заяўляеце, што рэальна зараз Лукашэнка пачынае пэўныя змены, яны не вельмі добрыя, яны дастаткова антырынкавыя, тое як абмежаванне дзейнасці прадпрымальнікаў, павелічэнне паўнамоцтваў у выканаўчых кіраўнікоў мясцовых і гэтак далей. Ну, тое, што датычыцца зменаў у радзе, больш за ўсё мяне цікавіць не тое, хто змяніўся, а хто застаўся. Калі паглядзець, засталіся сілавікі. Злыя языкі кажуць, што сілавікоў трэба узгадняць з Крамлём. То бок Лукашэнка не цалкам кантралюе сілавікоў. Я кажу пра вышэйшых сілавікоў. Гэта першае. І другое, хто застаўся, гэта засталася каманда Крутога. То бок бачна, што ёсць нейкая каманда Крутога, Крутога да чагосьці рыхтуюць, і ёсць сілавікі, якія таксама застаюцца, і яны таксама кантралююць нешта. Вось гэта для мяне самае цікавае. Ваше прозвішча не Чалы? Не. Да чаго рыхтуюць Крутога? Ну, хутчэй за ўсё, да чагосьці цікавага. Я не ведаю. Але вось ён застаецца, яго каманда, ён шоў па лініі міністэрства эканомікі, то бок ён усіх тых, хто застаўся, добра ведае. Гэта хутчэй за ўсё яго каманда. Ну, вы ведаеце, што у Лукашэнка там ёсць кланы ўнутры яго гэтай быццам бы маналітнай сістэмы, і яны выжываюць там кланамі. Гэта даўно было, был клан Сідорскага, да таго былі кланы. Ну, вось зараз ёсць клан. Вот тут давайте тут падрабязней, Вольга, вы таксама часто это аналізуеце, ваши перадачы з тым самым Сергеем Чалым, который калісьці заявлял, што менавіта Круты будзе пераемнік, і, ну, прагноз тут ягоны не здарыўся. Ён тлумачыў, чаму не здарыўся, але тым не менш. Вы бачыце нейкія прыкметы таго, што у Крутога есть свой клан? Ну, экономический блок на самом деле всегда держался довольно крепко. Монолит поплыл, наверное, только после вот этого конфликта Нацбанка и посадок нескольких банкиров. А так, в общем-то, они всегда держались вместе. И клан не клан, но это еще с времен экономики Мясниковича Румаса. Все-таки более или менее либеральные рыночники, они старались выживать в этой смертной любви и держаться более или менее каких-то общих нарративов. І гэта ж атрымалася пасля прызначэння, ну, так званага нового ўрада вот у гэтыя дні, так? Все яны захаваліся. Ну, фактически, да. Для меня, допустим, знаковым было назначение Карповича, потому что было любопытно, продолжить вот эту линию силовую, будут искать именно преемника Богданова, которому сказали там цены держать раз-два, он держит, да. Он каратист, он по-другому не может. Ему сказали держать, он держит. Вот. А вернули человека из команды Колтовича, из вот той старой команды, которая делала вполне приличные и в достаточной степени либеральные вещи, где Министерство антимонопольного регулирования и торговли занималось в основном регулированием антимонопольным, чем оно, собственно, и должно было заниматься. Поэтому, в общем-то, здесь каких-то плохих симптомов нет, и эта команда вроде бы более или менее держится между собой. Што ж, пра цэны мы абавязкова пагаворым, але давайте спачатку паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць з усіх бакоў тэму нашага сённяшняга двубою. Без разрешения властей цены не растут. Падчас апошняй нарады пра сістэму рэгулявання коштаў Лукашэнка скардзіўся на высокія цэны гародніны, крычаў на чыноўнікаў, а таксама раздаваў парады беларусам. Если ты не можешь купить, ну так иди работай. Иди на вторую, на третью работу, ищи себе работу. Если тебя не берут, ну давай посмотрим, как ты в школе учился. Лукашэнка запатрабаваў справядлівых цэнаў, у ягоным разуменні, каб быў баланс для ўсіх зацікаўленых бакоў. Відавочна, сістэма рэгулявання цэнаў, што дзеюць у краіне з восені 2022, хоць і стрымлівае рост інфляцыі, але ўтрымлівае ў сабе больш сур'ёзныя наступствы для эканомікі, калі гэтыя кошты адпусціць цяпер, мяркуе эканамістка Аліса Рыжычэнка. Увидим резкий рост по всем ценам, по всем продуктам питания, по всем непродовольственным товарам. Причем этот рост будет очень значительный. Инфляция будет двухзначная, и это в таком в моменте, да, будет шокировать людей действительно. Когда ты идешь в магазин, покупаешь хлеб условно там за 2,5 рубля, а на завтра ты приходишь, он стоит 5 рублей. Аднак у Беларусі даражэюць не толькі бульба і цыбуля, але і крэдыты на нерухомасць. Гэтак стаўка па такіх крэдытах вырасла адразу на 2,5%. Для тых, хто стаіць у чарзе на жытло, то бок ільготнікам, навіны не самыя прыемныя. Адсоткавая стаўка рванула адразу да 14,5-15%. Эксперты прагназуюць зніжэнне попыту на нерухомасць, пагатоў крэдытныя стаўкі могуць вырасці яшчэ больш. В январе-феврале и так происходит всегда снижение, но мы сейчас наблюдаем намного больше снижения, чем, допустим, это происходило в прошлом году. То есть снижение спроса уже есть сейчас. Урад абяцае выпрацаваць новы механізм рэгулявання коштаў ужо цягам гэтага месяца. Пры гэтым усе папярэднія прапановы сваіх чыноўнікаў у гэтым пытанні Лукашэнка адмятаў. Ды нават намякнуў падчас гэтай нарады прэм'еру Раману Галоўчынку і першаму віцэ-прэм'еру Мікалаю Снапкову на адстаўку, хоць гэтага ў выніку і не зрабіў. Нас смотрят люди, нас поддерживают. Мы все взахлеб радовали, что за нас проголосовали на последних выборах. Народ поверил, а мы что? Не хотите работать? Момент. Идет назначение правительства? Момент. Уходите. Да сваіх псеўдавыбараў дыктатар нават зрабіў чыноўнікам падарунак, каб старшыні гарадскіх і раённых выканкамаў самыя прызначалі кіраўнікоў прыватных прадпрыемстваў. Эксперты ахарактарызавалі гэты указ як эканамічнае самагубства, а дакумент як спробу яшчэ больш абмежаваць свабоду прадпрымальніцтва. Калі есть указ ад Лукашэнкі, што трэба спыніць рост коштаў, і гэты указ трэба выканаць на месцы. І раней мясцовы чыноўнік мог саслацца, што, ну, я рабіў што магчыма, вось кіраўніцтва прадпрыемства на месцы кепскае, і адпаведна яны вінаваты. То зараз чыноўнік уже ад гэтага не адкруціцца. Эканамісты падкрэсліваюць, нягледзячы на рост заробкаў і кантроль цэнаў, ад гэтай сітуацыі ўсё адно беларусы губляюць. Неабдуманая эканамічная палітыка кладзецца цяжарам на прадпрыемствы, якія альбо зніжаюць рэнтабельнасць, альбо звальняюць працаўнікоў, каб у выніку скарачаць выдаткі вытворчасці. Што ж, цэны, напэўна, адна з самых гарачых тэмаў, і яны стрымліваліся адміністрацыйна. І зараз давайте, можа быць, без такой, ну, можа, публіцыстыкі, а вот рэальна, што все-таки яны збіраюцца рабіць? Адны кажуць эканамісты, што яны іх будуць далей стрымліваць, другія кажуць пра тое, што ўжо няма магчымасці гэты інфляцыйны навес, скажем, стрымліваць, і цэны трошкі адпусцяць. Ну, хутчэй за ўсё, патрошкі будуць адпускаць, але Так не гвалтоўна і не раптоўна. Вось гэта па-першае. Па-другое, з цэнамі можна ж працаваць, можна ж з гэтым кошыкам попытавым працаваць, можна, напрыклад, дадаваць альбо ўбіраць з гэтага кошыка нейкія тавары, якія там даражэюць хутчэй альбо павольней, ну і Ну, это чисто для статыстыкі, каб была такая лічба, да? Звычайна так. То есть цены, которые выходят у так званы спажывецкі кошык, трымаюцца, а штосьці не менш важна для чалавека, але туды не выходзіць, оно будзе смело расці больш актыўна. Так, звычайна, бо для кожнага чалавека інфляцыя свая. Для чалавека, які там мае малыя заробкі і жыве дзесьці ў вёсцы или альбо дзесьці ў малым горадзе, Хлеб, макароны. Хлеб, макароны, так. Але калі чалавек, я не ведаю, жыве ў Мінску, працуе ў IT-кампаніі, ён пакупае звычайна іншыя тавары, іншыя артыкулы, імпартныя і гэтак далей. І гэтыя людзі по-рознаму адчуваюць інфляцыю. Ольга, ваше меркаванне пра цены? Ну, Лукашенко сказал уже, да, что вы ждали, пока меня с восторгом выберут. Вот это случилось, но не думайте, что я сейчас отпущу цены. Но с ним случилось еще одно прозрение, да, он увидел, что цены на картошку, математически выверенные, да, привели к тому, что картошки нет. Да? О чем беглые говорили еще с середины октября, что этим все закончится. Это и случилось. То есть он может сделать вывод, что цены можно Делать ушла за межу? Частично Бреховали сгнила, просто люди. Частично сгнила, частично не выросла, частично уехала за границу, частично ее съели, а что-то еще лежит. Но дело в том, что не получается ручное управление по такому широкому кругу цен. Поэтому если есть у него какие-то болезненные позиции, даже эти позиции придется отпускать. Ну, потому что иначе действительно придется ему, как в том анекдоте, ну, заканчивать уже свое правление анекдотом с картошкой снова, да, который мы все знаем про хорошее, плохая. Ну, наверное, было бы странно. Поэтому я думаю, что да, отпускать все-таки придется. Але вось, ну, раней казалі, сапраўды заўсёды был в такіх эканамічных пытаннях палітычны аспект. Вот выбарчы час, там нельга, а вот выбары скончыліся, можна. Что-то он і зараз боится надта істотна адпускаць. Мог бы на все плюнуть, ну, 20%, хай будзе 20% инфляция, все равно ж народ на улице не выйдет. Мог бы, ну, видимо, у него какие-то личные еще амбиции остались, в том числе в цифровом выражении. Ну, все понимают, что вне сезона овощи дорожают, что картошка в сезон в сентябре, в октябре будет дешевле, чем сейчас. В том числе она будет завозиться по импорту и будет обходиться дороже. То есть эту ситуацию можно было пройти с гораздо меньшими потерями, в том числе репутационными, потому что оставить белорусов без картошки, ну, это просто вершина его управленческого мастерства. Ну і тут, я так разумею, есть нейкая задума эканамічнай палітыкі з боку Лукашэнкі і яго саветнікаў. То бок вось у яго есть і у яго саветнікаў нейкая мадэль, у якой ён можа кантраляваць цэны і неяк вылічваць вось попыт і прапанову. І гэта, ну, не цалкам кантраляваць, але троху ў ручным парадку. І гэта не толькі пытанне пра цэны, гэта пытанне пра тую мадэль, якую ты спрабуеш імплементаваць. Вось тут пра што. І таму, калі ён кажа, напрыклад, нават і пасля выбараў, што я цэны не адпушчу, так, то ён кажа хутчэй не пра сваё жаданне, а кажа пра вось яго новую вынайдзеную эканамічную палітыку. Давайте еще одно меркаванне паслухаем менавіта пра цэны. Сапраўды, сярод агучаных уладамі планаў увядзення новай сістэмы рэгулявання цэнаў, нібыта больш справядлівай, якая пры гэтым дасць магчымасць бізнесу нешта зарабіць. Як імавернае паслабленне рэгуляцыі паўплывае на гэтыя цэны, разважае эканаміст Алесь Чайчыц. Беларусі і у іншых такіх вось сацыялістычных аўтарытарных сістэмах з дзяржаўным рэгуляваннем ёсць такі аспект, што гэтыя цэны спрабуюць неяк стрымліваць. І, канешне, калі ўжо ёсць у наяўнасці нейкае абмежаванне, нейкая вось нейкая крышка зверху стаіць на тое, каб цана не расла, калі як толькі пачынаюцца нейкія размовы пра то, што зараз мы гэта абмежаванне здымем альбо змягчым, гэта адразу сігнал усім тым, каго это тычыцца, што цэны можна падымаць, а значыцца, цэны трэба падымаць у той момант, калі гэтае паслабленне адбудзецца. Таму мне здаецца, што гэта, ну, амаль што непазбежна, што цэны на тыя ж самыя овощи, на тыя ж самыя продукты будуць расці. Тыя тавары, дзе гэтае рэгуляванне будзе змягчонае, цэны там папаўзуць наверх. А цяпер давайте лагічны ланцужок да другога святога для беларусаў значэння, гэта курс даляра. Паколькі, ну, ясна, што калі цэны, як заяўляюць нашы удзельнікі, все-таки будуць расці паціху ці не паціху, то все-таки гэта аказвае пэўны ціск на курс даляра, который можа вырастаць. І тут недавно, вот літаральна учора, прачытаў новую свежую статыстыку: экспорт даволі радыкальна знізіўся, импорт вырос, то бок вот этот дисбаланс, негатыўнае сальда знешняга гандлю, яно расце, і расце не першы месяц, але ў гэты месяц апошні неяк рэкордна. Што гэта все азначае для патэнцыйнай дэвальвацыі? Ну, пока серьезных девальвационных рисков я не вижу. По статистике Нацбанка получается, что рубль, по-моему, чуть-чуть недооценен. То есть, в общем-то, все стабильно. Но опять мы видим экспорт минус 11,5%. Это очень большое падение. Это падение было предсказуемым в том плане, что недоконтрактованные объемы были видны в конце года. Лукашенко и его команда об этом знают. Проблема системная, это не то, что что-то случилось эдакое в январе или в декабре. Проблема постоянная, с ней нам придется жить, и этот дисбаланс будет расти. Каким темпом, многое зависит от того, как будут сейчас бороться с этим Да, может, падением. Лукашенко и зашевелился з пункту гледжання палітычнага, бо, безумоўна, эту праблему ўплываюць санкцыі. І вот он хоча бачыць, што этот экспорт памяншаецца, трэба все зрабіць, каб зняць санкцыі. Бачыце вы тут залежнасць? И санкции, и война, безусловно, ненормальность надо ему заканчивать. Его экономика существовать в этой ненормальности не может в сколько-нибудь стабильном виде. Плюс жесткая зависимость от России, о чем много уже говорили. По большинству рынков прям тотальная зависимость. Нягледзячы на это, Ольга сказала, што в прынцыпе не бачыць такога, ну, скажем, сцэнару радыкальнага падзення рубля, а вы? Рэзкага радыкальнага, так, я таксама не бачу. Тут пра што трэба казаць, якія праблемы адбываюцца. А вот Кнырович бачыць, а вы вот неправильно бачыце. Я неправільны Кнырович. Ось першае, што адбываецца, гэта канкурэнцыя на расійскім рынку. Беларусы не могуць выйграць канкурэнцыю ў Китая. Гэта першая праблема, праз што падае экспорт. Другое — гэта перагрэтая эканоміка і вялікія заробкі. Гэта азначае вялікія кошты, гэта азначае, што прадпрыемствы не могуць працаваць эфектыўна і зніжаць цэны і быць канкурэнтназдольнымі на расійскім рынку. То бок сітуацыя такая, што мы маем дысбаланс, але ці прывядзе ён да крызіса і калі ён правядзе, мы пакуль яшчэ не ведаем. Но чалавек слухае і кажа: «Да божа, павышэнне заробку, то, што адбывалася вельмі актыўна ў 24 годзе, так это добра, мне плевать, что там вы говорите про рентабельность прадпрыемства, мне добра, что мне заробак стал вышэй». Безусловно, можем за него только порадоваться. Вопрос весь, в какой сфере этот человек работал, насколько он завязан на внутренний спрос других белорусов, оказывает ли он какие-то услуги. Может быть, он снаряды производит где-то под Оршей, и у него действительно сейчас все хорошо в моменте, но мы понимаем, чем это закончится, причем в самое ближайшее время. А может быть, он выпускает автомобили Белджи и тоже очень радуется, да, не зная, что в январе уже Белджи Таксама падзенне моцна. Они уже уступили ладам, потому что они оказались, во-первых, достаточно дорогими, и без кредитного продукта спрос на них оказался сильно ниже, чем хотелось бы. А в России склады переполненные, китайские автомобили очень большие объемы поставили, за российский рынок готовы бороться многие. Что-то не так с Белджи. Дарэчы, з машынамі тая тэма, якая гучала ў нашым сюжэце, што ўлады падвысілі крэдытныя стаўкі на, ну, машыны і нерухомасць, на іпатэку. І они вот это для чего робяць? Каб змагацца з інфляцыяй, каб туды высмоктвалі грошы? Ну, во-первых, нет ресурсов у государства. Это может быть компенсировано. Я помню прекрасно ситуацию, по-моему, 2018 года, когда действительно ставки по кредитам, в том числе для нуждающихся, резко росли, но при этом у нас была такая замечательная структура, такой уже финансовый институт на тот момент, Дана Холдинг, которая на свои квартиры давала кредит в половину ставки льготной государственной. То есть фактически весь спрос мы перекинули на них, они нашли деньги, я не знаю, где и как, но фактически эту функцию выполнили они, весь спрос забрали на себя они. Сейчас ждем, смотрим. Но Белджи точно сам не найдет деньги на продажу своих автомобилей, на кредитные продукты под свои авто. Уладзімір, якія сацыяльныя наступствы падвышэння тых крэдытных ставак? Звычайна, ну, асабліва нават на, ну, такое так званае дзяржаўнае сацыяльнае жыллё, там жа людзі, скажем мягко, не самыя багатыя его в этих праграмах удзельнічаюць, его купляюць. І тут ім скажуць, што цяпер вы павінны будете плаціць на столькі-то рублёў больш, на сотні рублёў, відаць, больш, я так разумею, калі ставка так на 2% падвысілась. Ну, людзі будуць чакаць дэвальвацыі інфляцыі. Я думаю, так, то бок яны там не надта будуць перажываць з гэтага пункту гледжання. Гэта па-першае. Па-другое, што робіць урад праз гэта і Нацбанк? Ён звычайна спрабуе трохі запаволіць вось гэты попыт на крэдыты і на жыллё. Чаму гэта патрэбна? Ну, таму што гэта разганяе інфляцыю, гэта разганяе цэны. Гэта сродак барацьбы з інфляцыяй. Цікава, дарэчы, людзі, якія вкладаюцца ў нерухомасць, яны ведаюць такія як бы нібыта залатыя правілы, што нерухомасць заўсёды расце, да? Я на это адказваю: скажыце это японцам, да, у якіх там 30 гадоў нерухомасць не расла, і в Беларусі яшчэ зараз, нягледзячы на рост апошніх гадоў, нерухомасць каштуе за метр квадратны менш, чым в 13-14 годзе. Тады быў пік, з таго часу яна ўпала і зараз трошкі зноў расце, але не дастала яшчэ таго ўзроўню. Гэта кажа пра што? Пра то, што, в прынцыпе, развіцця ў Беларусі з 13-15 года не было. Ну, были люди, которые покупали недвижимость с инвестиционными целями, в том числе еще в девятом году под кредиты валютные, да. Это была очень большая ошибка, ну, многие это уже понимали, но все равно человеку казалось, что она будет дорожать всегда. Нет, ничего не продолжается всегда. Взяли бы адказнасць на сябе параіць людзям, которые зараз вырашаюць вкласціся в нейкую нерухомасць, ну, ці паступова, ці цалкам адразу на другасным рынке купляць, будзе она даражаць далей? Слушайте, я советы по спекуляциям вообще не даю. Если вам надо где-то жить, если у вас есть деньги, вы можете привлечь какие-то ресурсы, ну, конечно, берите, стройте, покупайте, потому что жить все равно надо, и странно было бы Просто это есть верагоднасць, што ты купіш зараз за 50 тысяч, а праз 10 гадоў она будзе каштаваць 40 тысяч. Ну, То, а что где ты было вот будешь в этой жить эти 10 15 по 20 год. А жить эти 10 лет где? Не, мы кажам пра інвестыцыі, не пра безвыходную жыццёвую сітуацыю. Ну, в инвестиционных целей, опять, если я не могу никуда эти деньги из Беларуси деть, ну, возможно, действительно, вкладывайтесь. Но кредитные ресурсы сейчас под такие ставки, я бы уже сильно подумала. А вы? Ну, што можна сказаць пра цэны на нерухомасць? Гэта проксі заробкаў, то бок чым большыя заробкі, тым вышэйшыя цэны на нерухомасць. Добры прыклад — Дэтройт. Быў заможны Недобры горад. прыклад. Быў заможны горад, пакуль прадпрыемствы не абанкроцілись. Вось тое самае можна сказаць і пра Мінск, і пра Гомель, і Брэст, любы горад на планеце Зямля. То бок калі вы так думаеце, што заробкі будуць расці, то і цэны на нерухомасць будуць расці. Але калі заробкі расці не будуць, то і цэны расці не будуць. Заробкі зараз на піках, эканоміка перагрэтая. Як бы стымулаў для таго, чтобы цэны на нерухомасць раслі далей, зараз няма. Няма. Таксама мы бачым дэмаграфічную сітуацыю. Вот, я хотел сказать, а вы меня опередили. Колькасць людзей змяншаецца. Гэта азначае, што будзе менш людзей, якія могуць жыць у гэтых кватэрах. Ну, то бок зараз такі тренд, што, па-першае, мы на піках заробкаў, то бок мы на піках цэн на нерухомасці. Па-другое, мы скатваемся ў дэмаграфічную яму. І заробкі ў Беларусі вельмі неаднародныя па рэгіёнах. Пра гэта меркаванне нашага наступнага эксперта. Нягледзячы на перасцярогі эканамістаў незалежных, улады Беларусі працягваюць спробы кіраваць эканомікай дырэктыўнымі метадамі. Гэтак Аляксандр Лукашэнка нядаўна загадаў падцягваць заробкі ў рэгіёнах да ўзроўню сталічных. Улады маюць для гэтага пэўны рэсурс як прамысловасці, так і ў бюджэтнай сферы. Гэта мяркуе Андрэй Махоўскі, вядоўца YouTube каналу «Беларусы і рынок». На производстве все-таки зарплаты повышают, ну, предприятия производства. Это зависит от результатов его деятельности. Предприятию можно приказать повысить зарплаты, ну, в белорусских условиях. И как бы, ну, и оно повысит, куда оно денется. Ну, то есть, если там скажут, зарплата у вас должна быть вот такая, ну, она будет такая. Вот. Что касается повышения зарплат в бюджетной сфере, ну да, на самом деле на этот год же запланировано повышение зарплат в бюджетной сфере, потому что, ну, чтобы их чуть-чуть подтянуть к зарплатам в производственной сфере, потому что, ну, вот бюджетная сфера не выдерживает конкуренцию за кадры. То есть, ну, на это как бы резервы есть. В бюджетной сфере зарплаты повышаются в принципе равномерно, вне зависимости от того, это дело в регионе или это дело в Минске, они там, в общем-то, одинаковые зарплаты у учителя. В регионе у него может быть больше нагрузка, и зарплата будет еще больше. Вот. То есть на это есть, ну, эти средства запланированы в бюджете. У эфіры «Двубой» вострыя эканамічныя тэндэнцыі, тэмы дыскутуюць Ольга Лойка і Владимир Кавалкін. І зараз хочацца перайсці яшчэ да адной тэмы, якую, наколькі мне падаецца, ўлады явна не імкнуцца, скажем так, шырока абмяркоўваць. Гэта іхнія планы чарговы раз падвысіць пенсійны ўзрост. Па-вашаму, так сказаць, наколькі гэта можа прайсці, ці, ну, з улікам цяперашніх палітычных абставінаў, ціхенька, без абмеркавання зробяць і аб'явяць? Ну, на самом деле, субъективные и объективные факторы для этого были давно. Я помню, что когда еще вот то первое трехлетнее повышение было ступенчатое, уже тогда речь шла о том, что его недостаточно, что прошел слишком мягкий вариант. Давайце лічбы назавем, нагадаем нашым гледачам. Да, сейчас у нас получается 57 и 60 лет, так? Да, я на белорусскую пенсию не рассчитываю, поэтому могу и не помнить. Речь шла о том, что с тех пор ситуация заметно ухудшилась, достаточно большой поток людей уехал, в основном это люди, естественно, трудоспособные, это молодежь, это дети. При этом продолжительность жизни в Беларуси, тут, кстати, спасибо нашим пенсионерам, что сильно не увеличилось, потому что в этом случае разрыв был бы еще больше. Но все равно математически не хватало числа работающих на число пенсионеров. Можно было продолжать не финансировать, недофинансировать пенсионеров, что делалось последние годы. Соотношение 40%, его все обещали, но немножко до него не дотягивали, таким образом экономили. Это калісьці Лукашенко и говорил про 50, что трэба довести до 50. Забыли уже. Ну, это уже забыли, да. Это там, видимо, где зарплата 1500, вот где-то примерно, там же где-то оставлено. Там же пасутся іншыя абяцанні. Да. Поэтому, ну, удивительно, что это вообще никак не обсуждается, потому что это чувствительная, болезненная тема, людям надо объяснять, надо, видимо, предлагать какие-то дополнительные возможности, потому что вот эти удвоения пенсии, если ты на 5 лет от нее откажешься, то есть на 5 лет поживешь, ну, это как-то достаточно слабо пока звучит. Вот. Ну и хотелось бы все-таки услышать достоверную информацию, будет, не будет. Решение, что працуючыя пенсионеры теперь, ну, не так даўняе колено было. Предвыборное, свежее, да. Працуючыя пенсіянеры могуць смела і працаваць і атрымліваць пенсію без абмежаванняў. Наколькі это палепшыла ситуацию? Ну, люди, конечно, это заметили. Там сколько? 20% у нас пенсионеров продолжает работать. Для них это достаточно значительно, серьезно. Но речь шла о том, что таким образом около 30. Может, это решила проблему? Оказалось, не решила, да? Все равно нет, что 20% работает. Но так а куда повышать, когда у нас мужчины имеют тенденцию максимум доживать до нынешнего пенсионного возраста, по-моему, там 65 средняя продолжительность мужской жизни. Владимир, я памятаю, у вашым праекце чытаў якраз даследаванне даволі даўно пра вот менавіта стан пенсійнага фонда і невесёлы стан, скажем так, всей этой пирамиды, где сапраўды людзей працуючых все меньше, пенсионеров все больше, она такая перагорнутая пирамида. Что про это вы зараз сказали бы? Ну, звычайна, калі ты маеш такую сістэму пенсійную, як у Беларусі, такую салідарную, калі людзі, якія зараз працуюць, плацяць пенсію тым пенсіянерам, якія зараз жывуць, то ты можаш атрымаць сітуацыю, калі ў цябе занадта шмат пенсіянераў на тых, хто працуе. Вось Беларусь прыйшла да гэтай праблемы. І мы бачым, што гэта праблема амаль што невырашальная, то бок тут альбо паніжай пенсіі, што цяжка зрабіць, альбо падвышай пенсійны ўзрост. Ось, то бок отодвигай вось гэты момант, калі ты пачынаеш плаціць пенсію, і такім чынам змяншай колькасць пенсіянераў. Ну, на гэта вам прапагандысты і сама ўлада скажа: паглядзіце на Еўропу. Глядзім, там, звычайна, большасці краінаў большы пенсійны ўзрост, чым Беларусь. Ну, у розных краінах по-рознаму, гэта звычайна. Вось, але ў краінах Еўразвязу ўсё ж такі умовы працы Но не такі цяжкі, як у Беларусі на заводах. И продолжительность жизни заметно выше. Можно еще один креативный способ предложить: снижать цены на плодово-выгодное, и товарищи мужчины будут, так сказать, пытаться улучшить ситуацию, помочь Александру Лукашенко справиться с пенсионной проблемой, умирая еще раньше, чем могли бы и чем делают их коллеги в Западной Европе, в Восточной Европе. Ну, все-таки не трэба здымаць адказнасць з уласнасць чалавека, ніхто не прымушае піць і псаваць сваё здароўе іншымі спосабамі, асабліва мужчын. Гэта, безумоўна, ёсць. І, по-моему, правильно вы сказали, 12 гадоў розніца паміж сярэдняй працягласцю жыцця мужчыны і жанчыны ў Беларусі. Вось. Але тут таксама цікавы аспект. У многіх краінах Европы, баюсь сказаць, большасці, но ў многіх ёсць роўны пенсійны ўзрост для мужчын і жанчын. В Беларусі эти 5 гадоў захоўваюцца. Як вы это оцените? Ну, это важно. Розніца 5 гадоў паміж пенсійным узростам мужчыны і жанчыны. Ну, это важный все-таки социально-демографический фактор. У нас большинство бабушек все-таки внуков тянут еще. То есть маюць такую сямейную дадатковую працу. Да, поэтому это важный момент, и я не думаю, что государство готово отказаться от этого приобретения. А з таго, што мы чыталі, калі яны это введуць, ёсць уже нейкія больш-менш дакладныя, скажем, арыентыры? У мяне пакуль што не, но хутчэй за ўсё трэба будзе вводзіць даволі хутка, бо там дэфіцыт грамадны. Вось, а тое, што выраўняць мужчынскі, жаночы пенсійны ўзрост, так, чаму ён была тая розніца? Першае — гэта тое, што бабушкі даглядаюць унукаў. Другое — гэта тое, што, ну, праца у тым веку, у прамысловым веку, яна была цяжкая для жанчыны. Жанчыны ўжо пасля ўзросту 55 не маглі працаваць за станком дзесьці на заводзе, а мужчыны яшчэ маглі, напрыклад. Вось, зараз сітуацыя троху змянілася. Па-першае, дзяцей значна меней. То бок тым старым Ну да, зараз жанчынам даглядаць няма каго. Бабушка даглядала пяцярых, зараз двое бацькоў, двое бабулек і дзядулек даглядаюць аднаго. Чацвёра, шасцёра на аднаго. Так, вось. І па-другое, зараз шмат такой офіснай працы, то бок жанчыны могуць працаваць не фізічна, а ментальна. То бок Зарабляць. вы за ўраўніванне гэтага ўзросту? Зараз так. А вы? Ну, я тоже, безусловно. Плюс все-таки продолжительность жизни мужчин надо учитывать объективно. Мы можем это не учитывать, но проблему мы тогда опять не решим, и нам опять в самой краткосрочной перспективе придется снова что-то увеличивать. А вось тое, што наш эксперт закранаў пра менавіта пра што казаў Лукашэнка пра заробкі в рэгіёнах і ў Менску. Наколькі гэта, ну, зноў-такі проста словы у паветра, наколькі это ўвогуле магчыма і ці трэба рабіць, бо рознасць заробку ёсць, прабачце, і в Алабаме, і в Лос-Анджелесе, і в Нью-Йорку. В любой краіне сталіца і прамысловыя цэнтры, там людзі зарабляюць больш. Якім чынам ён збіраецца ўроўніваць заробкі ў Беларусі паміж, скажем, селом і Менскам? Ну как, у него же есть «Один район, один проект». Вот, будет постепенно создавать высокоэффективное производство. Там будут замечательные высокоэффективные зарплаты. Никаких других способов неизвестно. Мы знаем, что проблемы бедных регионов Витебской области не удается решить десятилетиями. Их решает Подмосковье. Смоленская область решает эти вопросы. Ну, а калі там нейкі суперпраект, яшчэ адну самы грашовы праект, яшчэ адну АЭС пабудаваць где-нибудь там на ўсходзе? Ну, это же квалифицированные специалисты нужны. Кого Там можно они задействовать поможет. массово из районов, какая квалификация у этих людей, что они могут делать, чтобы они могли претендовать на такую зарплату. То бок я падвожу да таго, каб адказалі на пытанне: гэты падзел, ну, ён дастаткова натуральны в любой эканоміцы, у тым ліку нават не такой уж кіруемай зверху беларускай, і гэта заўсёды будзе, і гэта немагчыма фактычна змяніць такім нейкім чынам гвалтоўным? Ну, можно привлекать инвесторов, которые создадут здесь, возможно, я не знаю, там логистические склады крупные или еще какие-то проекты, где будет задействовано достаточно много, допустим, физического труда, и можно будет 2-3 тысячи человек туда устроить. Ну, как бы риски кто-то должен нести. Владимир, вы бачыце нейкія шляхі ўраўнання заробкаў Менску рэгіёну? Ну, па-першае, не бачу, а па-другое, і не патрэбна. Патрэбны дысбалансы, каб людзі імкнуліся зарабляць болей, каб яны імкнуліся атрымліваць адукацыю, кудысьці ехаць, кудысьці развівацца. Опять нужна инфраструктура, что если человека нет возможности в его регионе, чтобы его можно было легко привести туда, где есть эта потребность. Беларусь не такая большая страна, и большинство проектов можно, извините, путем нормального железнодорожного сообщения многие вопросы решить. Традыцыйная частка нашага двубоя — гэта пытанне адзін адному удзельнікаў, што бы хацелі, можа, удакладніць, спытаць у апанента. Ольга, спытайце Владимира. Владимир, мы много обсуждаем, какие черные лебеди могут прилететь и что они могут создать, какую ситуацию для Лукашенко. А какие белые лебеди, какие хорошие, позитивные для него события могут случиться и заметно поменять расклад? Белый российский лебедь. Так, мне падаецца, што дакладна белы расійскі лебедь — гэта працяг вайны. То бок калі вайна працягваецца, Лукашэнка з'яўляецца бенефіцарам гэтага становішча. Прамысловасць працуе, заробкі растуць, склады пустыя, ўсё добра. А хіба гэта не, ну, тактычная, часовая? Он не разумее, што ў гэтым няма стратэгічнай стаўкі, она не может працягвацца без конца? Лукашэнка не стратэг, ён тактык. Ён у кожнай сітуацыі спрабуе вынайсці свой гешэфт, свой бенефіт. На сённяшні дзень. Так, на сённяшні дзень ён заўсёды жыў аднім днём. І, дарэчы, гэта добра ў яго атрымліваецца. Гэта яго супермоц. Владимир, што вы спыталі у Ольгі? Я б спытаў пра вось гэтую новую ініцыятыву, калі мясцовыя ўлады будуць узгадняць кіраўніцтва вось прыватных прадпрыемстваў. З пункту гледжання Вольгі, да чаго гэта можа прывесці? Там можа быць два эфекты: напрыклад, гэта можа быць як падвышэнне эфектыўнасці, бо ўсе будуць, ведаеце, ісці ў ногу і рабіць там як трэба, а з іншага боку, гэта можа прывесці да спаду інвестыцыяў. Да, абсолютно. Здесь есть очевидный коррупционный момент, потому что согласуй со мной своего начальника. Ты его хочешь, ну, сделай так, чтобы я тоже захотел утвердить этого человека. С другой стороны, исполкомы всегда были достаточно сильны, и местные бизнесы, инвесторы в районного уровня, они старались не ссориться с исполкомами, понимая весь арсенал в руках этих людей. Ну, сейчас увеличилась ответственность, то есть придется не только согласовать директора какому-нибудь приятному белорусскому олигарху, придется еще, возможно, нести ответственность за назначение директора на предприятие, где не могут найти директора. Придется самому суетиться, дергаться и так далее. То есть, если это речь о хорошо работающей экономике, это, в общем-то, всем приятно, всем хорошо. Если речь об экономике белорусской сейчас, я не думаю, что начальники райисполкомов прям будут в шоколаде от этого решения. Ты будешь отвечать, ну, слава богу, не за директора парикмахерской, но вроде того. А ёсць варыянт, што туды найперш пойдуць, ну, ці будуць ісці, скажем, сілавікі былыя, адстаўныя і так далей, як это зараз робіцца на многіх беларускіх узроўнях, ад банкаў і так далей. Ну, не сравнивайте же возможность заработка в банке. Не смачное место, так? Нет, я боюсь, что нет. Я вот сильно опасаюсь, что это место, мало будет желающих на это место. Што ж, давайте падведзем вынікі. Традыцыйна у нас ёсць па 30-40 секунд удзельнікам сказаць тое, што, можа быць, яшчэ не прагучала, ці падвесці галоўныя, можа быць, рысы пад некаторымі сённяшнімі тэмамі. Владимир, ваша хвілінка. Ну, напэўна, вельмі простыя тэзы. Зараз эканоміка Беларусі ў дысбалансах. Гэтыя дысбалансы трымаюцца на вайне. Вось гэта і белы, і чорны лебедзь адразу для Лукашэнкі. То бок гэта знешні фактар, які ён ніяк не кантралюе, але ён можа як пацярпець, так і быць бенефіцыярам ад гэтага. І адразу ж тыя людзі, якія зараз працуюць на тых прамысловых прадпрыемствах, якія пастаўляюць нейкую зброю, нейкае абсталяванне ў Расію, яны таксама будуць альбо бенефіцыярамі гэтага, альбо пацерпяць. Добра, дзякуй. Вольга Лойка, ваша хвілінка. Беларусь близка к ситуации идеального шторма. Очень много негативных факторов, которые могут реализоваться в моменте, причем достаточно быстро. Да, действительно, есть возможность для каких-то белых лебедей, но это все-таки случайности, а большинство проблемных факторов, они системные и никуда не денутся. То есть на продолжении войны еще какое-то время можно продержаться еще сколько-то. Но глобальные проблемы белорусской экономики так и останутся нерешенными. Навесы формируются, дисбалансы усиливаются, зависимость от России никуда не девается, демографическая проблема усиливается, никакой системной работы по решению этих вопросов и никакого обсуждения этого на уровне, ну, с народом все-таки, с участием, не происходит. Ситуация плохая. На этой аб'ектыўнай, хаця і нерадаснай ноце мы заканчваем наш сённяшні двубой, у якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі. А чыя пазіцыя падалася вам больш цікавай і пераканаўчай, глядзіце нашу праграму ў любы час на Ютубе. Пішыце там свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў, заставайцеся з Белсатам.